Дорогие браты и сестры, в эту 4-ю Великодную неделю, когда збираємося сьогодні разом, Слово Боже представляє нам Христа як доброго пастора. Именно тому эта сегодняшняя неделя називається Христовою неділею доброго пастора. Христа, який являється єдиним тим, хто веде своїх овечок, хто веде своїх овечок до життя вічного, хто дає своїм овечкам те, що їм необхідно для життя вічного. В нашому житті ми шукаємо вельми шмат різних пасторів. Часами ми самі їх шукаємо, часом вони нас знаходять, коли ми не жадаємо цього. І ці пастори, вони хочуть нас вести за собою, але вести зовсім у інший спосіб. Хочуть вести нас туди, де з нас можна буде скористатися, де з нас можна буде щось отримати. Більше отримати, ніж нам дати. Христос є тим єдиним пастором, який жадає дати. Дати чоловіку те, чого він шукає, чого прагне, чого всю свою життя дійсти, за чим іде. Подчас этой Евхаристии я буду молиться за нашу парафию, за всех парафиян, за наши семьи, за нашу молодь, за детей, за старейших, хворых, самотных, просячи, как добрый пастор кожного отулил своєю великою, безмірною ласкою і кожного привів на эту пашу, де чоловік може отримати все те, чого шукає в своєму житті. А на початку этой Евхаристии перепросим Бога за наши слабости и занятания. Споведаюсь Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, святейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Amen.
Всемогутный вечный Боже, приведи нас до удела в радости небесной, как моя покорная паства, дойшли до Твоего володарства, куда ранее пришел наш первоможный пастырь, яки с Тобой живи и владарить в верности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Читание книги Дел апостолов. В день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом да их: «Няхай кожный дом Израиля твердо ведает, что этого Иисуса, якого вы укрыжевали, Бог зробил и Паном, и Мессией. Коли ж почули это, змягчило сердце ихнее, и они сказали Петру и остальным апостолам: что нам робить, браты? Сказал им Петр: покайтесь, и няхай кожный из вас окрестится в имя Иисуса Христа, для отпущения грехов ваших, и отримаете дар Духа Святого. Бо вам належит обетцание и детям вашим, и усім тим, кто далеко, кого только поклича Пан Бог наш. И многими іншими словами он свідчив и научал, кажучи: ратуйтесь от этого подступного поколения. Ты ж, кто принял слово Ягоное, окрестились, и долучилось в этот день до их около 3000 душ. Это Слово Божие. Дякую, слава Богу. Пан пастир мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Пан пастир мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Пан мой пастир, ни в чем не буду ведь нестачи. И он дозволяет спочивать мне на зеленых пашах, да водах спокойных неделя нет, и он душу мою поживляет. Пан пастырь мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Накинули меня на стежки справедливости, деля имя своего. Коли навод пойду долиной смертного тенью, не буду бояться зла, бо ты со мною. Твой жезл и твой посох меня утешают. Пан пастырь мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Ты стол для меня накрываешь, на очах моих ворогов, намащиваешь голову мою олеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Собрал ты до меня и милосердность твоя будуть со мною во все дни життя моего, и поселюся я у доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, ни в чем не буду ведь нестачи. Czytajmy pierwszego posłania świętego apostoła Petra. Umiłowani, коли czynicie dobro i cierpicie, to macie łaskę u Boga, bo wy dla tego poklикani. Bo i Chrystus cierpiał za was, покидавший вам приклад, как вы и шли следом за ним. И он не учинил ніякого греху, и не было подману у устных его. И он, коли ему злословили,
не злословил му отказ, коли терпел, не пригрожал, але доверял себе тому, кто судит справедливо. И он сам в своем теле изнес грехи наши на древо, как мы, позбавившись грехов, жили в деле справедливости. Ранами Его вы оздоровлены, бо вы были, як овечки, что заблукали, але теперь вы вернулись до пастора и охотника душ ваших. Это Слово Божие. Читання Святого Євангелія Павлія. У той час Ісус сказав: «Сапраўды кажу вам, што хто уваходить не праз браму на овечий двор, але заладить інакш, той злодій і злочинця. А хто уваходить праз браму, той пастир овеч. Брамник йому odczyняє, і овечки слухають голосу ягоного, клича своих овечек по имени и выводить их. А коли уж их выведите, идите перед ими, и овечки идут за им, бо ведают ягоный голос. За чужим не идут, але утекают от его, бо не ведают голосу чужих. Такую приповедь сказал им Иисус, але они не разумели, что он сказал им. Иисус знов сказал: «Сапраўды кажу вам, я брама для овечек. Уще, кольки их приходило передо мною это злодеи и злочинцы, и овечки не послухали их. Я брама. Коли кто увойде пред меня, будет избавленный, и увойде, и выйде, и знойде пашу. Злодей приходит для того, как красть, забивать, нищить. Я пришел, как вы имели житье, имели удостаток». Это слово Павла. Хвала. Пасторское послание архиепископа Тадеуша Кондрусевича на тыдзень молитву покликания «Бог меня ключ». Глубоко поважанные святары, консекрованные особы, браты и сестры. Сегодня уже 4-ю Великодную неделю, которая называется «Неделей доброго пастора», католический костел распочинает тыдзень молитву о покликании до святарства и консекрованного життя. Єсус представляє собі як доброго пастора, який віддає своє життя за доручених його опеці овечок. Він не покидає одної, яка згубилася, і шукає її. Гэтым відрізняється добрий пастир від найміта, який при небезпеці покидає стадо і утікає. Одним з найважніших, найбільш актуальних викликів Костела на Білорусі з'являється малая кількість покликань, и тому Костел не может в полной мере ожитворить свою миссию быть сакраментом повсюдного збавлення. Тыдзень молитву о покликанні з'являється доброй нагодой з'єднати наші молитви у гэтай інтенції. Ісус каже, що без Його нічого не зможе. І Он так само закликає до молитви у інтенції покликання. «Жниво сапраўды великое, да работников мало. Тому просите Господара жнива, как работников послал на жниво свое». Використаємо эту нагоду, как выпросить у Бога ласку шматликих и святых покликанням до святарства и консекрованного життя. Певний святар так вспоминає історію свого покликання. Скончилась школа, было прихожее, горячее лето. Со своими сябрами он сидел на лавце у парку и радовался доброму надбору и поспеховому закінченню школи. Розмовляли вони про свою будущню, хто і куди пойде учиться.
Нечакана ён бачыў святара, які вельмі спяшаўся. Здавалося, што ён не бачыў свету, бо бег, як пастыр за загубленай авечкай ці лекар да хора. Для святара свет не існаваў. Ён ішоў з Бога. Куды? Напэўна, каб паспець да чалавека, якому была патрэбна яго пастырская паслуга. Тады я не ведаў адказу на гэтае пытанне, як не ведаю сёння, кажа святар. Але ўва мне нешта перамянілася. Я стаўся іншым чалавекам. Нехта дакрануўся да мяне і не даваў спакою. Гэта быў Бог, які такім чынам паклікаў мяне да святарства. Ці ты, малады чалавек, які чуеш гэты аповед, адчуваеш пакліканне? Няма людзей без паклікання. Бог кліча кожнага. Найперш кожны з нас пакліканы да святасці. Адны рэалізуюць гэтае пакліканне як сужэнцы, іншыя як самотныя асобы, яшчэ іншыя як святары ці кансекраваныя асобы. У гэтым закліку да святасці знаходзіцца пасланне да любові ці служэння. Сужэнцы служаць адно аднаму і дзецям, святары і кансекраваныя асобы людзям. Сёння, калі распачынаем тыдзень малітваў аб пакліканнях, мы з любов'ю глядзім на Езуса, які з'яўляецца добрым пастырам, што ведае сваіх авечак і якога яны таксама ведаюць. Напэўна, ні адзін з нас запытаецца, аб якім пастыры авечак ці статку ідзе мова. Для сучаснага чалавека такія рэчы амаль што невядомыя, а калі вядомыя, то для вельмі малой колькасці людзей. Большасць іх жыве ў горадзе, і яны нічога не ведаюць пра статкі авечак, пра пастыраў і пра пашу. Аднак сёння ў нашых гарадах, і не толькі, можна заўважыць людзей, якія выглядаюць як авечкі без пастыра. Колькі людзей у супермаркетах і на вуліцах. Яны, як у мурашніку, снуюць туды-сюды, чагосьці шукаюць, або проста так ходзяць, бо любяць праводзіць час у крамах без ніякай патрэбы і мэты. Сапраўды яны выглядаюць як авечкі без пастыра. І тут паўстае пытанне: куды яны спяшаюцца? Ці патрэбны ім Бог? Ці патрэбны ім святар? Часам здаецца, што не. Іх святыняй становіцца супермаркет. Але ці прыносіць ён ім шчасце? Ці сказаў хтосьці ім, што яны Божыя дзеці? Ці ведаюць яны, што акрамя Езуса няма ні ў кім збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім мы можам атрымаць збаўленне? Нягледзячы на такія трывожныя, секулярныя тэндэнцыі сучаснасці, тым не менш нярэдка ўзнікае пытанне, хто можа даць нам Бог? Адказ адзін – святар. У адной з кніг пра Другую сусветную вайну знаходзіцца вельмі цікавы і павучальны аповед пра святара. Савецкія войскі сустрэліся з саюзнікамі, сярод якіх было шмат каталікоў, чые духоўныя патрэбы забяспечваў іх ваенны капелян. Перад іншой ён спавядаў жаўнерам. Савецкі жаўнер, уважліва прыглядаючыся да ўсяго, што адбывалася, і потым спытаў: «А мне можна?» На яго пытанне святар адказаў пытаннем: «А ты католік?» «Не ведаю», адказаў жаўнер. «Ты праваслаўны?» «Не ведаю». «Ты акрышчаны?» «Не ведаю». «Дык чаго ж ты хочаш?» – спытаўся святар. «Бога, бо ты яго даеш», – адказаў савецкі жаўнер. Хоць мы ўсе яшчэ адчуваем вялікі недахоп святароў, тым не менш сітуацыя значна лепшая, чым 30 гадоў таму. І мы прызвычаіліся, што часта сустракаем святароў і кансекраваных асобаў. Але якім на самой справе з'яўляецца гэтыя носьбіты Бога? Як мы іх успрымаем? Людзі, апранутыя ў чорную сутану, якая крые ў сабе магію зашпільвання вялікай колькасці гузікаў. Адметнасць святара таксама брывіяры, кнігі літургіі гадзінаў, па якой ён моліцца кожны дзень і ружанец. Іх найчасцей можна ўбачыць у руках святароў. Святары жывуць у сваіх парафіях, якія з'яўляюцца іх сем'ямі. Яны з людзей узятыя для людзей, прызначаныя ў Божых справах. Яны маюць вусны, каб абвяшчаць Божае Слова і цэлебраваць сакрамент.
мають долоніка благословляти. Свята тримає в руках хліб, який під час Евхаристії становиться тілом Христа. Святар з'являється слухачом, за яким стоїть Христос у сакраменті покаяння. Святар показує дорогу до Бога і шлях збавлення. Ці гэта не цудоўна мець таго, хто ведае рецепт вечнага шчасця. Таму нам патрэбны святары. Бог не раздае мапаў ці навігатараў, якія вядуць да неба. Іх замяняюць святары. Для выканання гэтага высакароднага і адначасова вельмі адказнага задання, калі неабходна змагацца з небяспечнымі амаральнымі выклікамі часу, святары самі павінны быць апрануты ў панцыр веры, каб быць сябрамі Божага войска. Яны павінны пільнаваць свой статак, якім з'яўляецца вернікам. Святар, які дае людзям Бога, сам з'яўляецца звычайным чалавекам, можа быць вясёлым і сумным, здаровым і хворым. Можа паглядзець футбольны ці хакейны матч, пакатацца на ровары, паслухаць добрую музыку, схадзіць у тэатр і гэтак далей. Ён, як і кожны іншы чалавек, мае свае добрыя якасці і недахопы, павінен змагацца са слабасцямі і таму падобным. Ён становіцца мостам паміж тым, што боскае і чалавечае, паміж тым, што нябеснае і зямное. Ён – гэта звычайны і смяротны чалавек, які адначасова дакранаецца да святога і вечнага Бога. Таму святар з'яўляецца носьбітам таямніцы перадачы Божых моцаў. Не толькі пры алтары ці ў канфесіянале, але і ва ўсіх абставінах штодзённага жыцця. Менавіта таму Касцёл навучае, што дзякуючы святарству, даручанае праз Хрыста апосталам пасланніцтва, надалей здзяйсняецца ў Касцёле аж да сканчэння веку. Мінула 20 стагоддзяў ад апошняй вячэры, калі Езус, устанаўляючы сакрамент святарства, сказаў: «Гэта чыніце на маю памяць». Христос надалей патрабуе вуснаў, якія будуць паўтараць іх, патрабуе рук, якія будуць благословляць і адпускаць грахі, патрабуе ног, якія панясуць Евангелие ў свет і будуць спяшацца за святарскай паслугай да людзей, патрабуе сэрцаў, якія будуць любіць усіх. Як прыгожа вучыць свет сцвярджэнне, што святар дзейнічае не сваёй моцай, а Христовай, калі кажа: «Я тебе хрышчу, отпускаю грахи, благословляю» и гэтак далей. Сапраўды гэта так узнёсла і велічна, што паўстае пытанне, кім я з'яўляюся, што так шмат атрымаў. Так і хочацца працытаваць словы Бога з кнігі прарока Єремії. «Раней, чым я ўтварыў цябе па ўлонні, я пазнаў цябе, і раней, чым ты выйшаў з улонні, я асвяціў цябе, прарокам, народам паставіў цябе». Бог ведае, што робіць, і ніколі не памыляецца. Яго заклік цалкам выключны, таму варта яго прыняць, бо гэтым гарантыя шчасця і святасць. Святарства – гэта дар і адказнасць. Таму нялёгка быць святаром, не заўсёды удаецца знайсці згубленую авечку, не заўсёды святар знойдзе разуменне ў людзей, асабліва ў наш час, адкіданне духоўных каштоўнасцяў і прапаганды секулярнага стылю жыцця. Нягледзячы на гэта, Христос, які сам спазнаў шмат цяжкасцяў, не перастае паўтараць: «Ідзі за мною». Сёння ён прамаўляе да цябе, малады чалавек, бо ты патрэбны яму. Баішся? Кажаш, гэта не для мяне, я не здольны? Не бойся, бо калі Бог кліча, ён дасць сілы вытрываць у пакліке. Даверся Богу. Святы Отец Бенедикт XVI кажа, што веліч святарства Езуса Христа можа нас палохае. Як святы апостол Пётр, мы можам казаць: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Паколькі цяжка паверыць у тое, што Бог нас паклікаў, ці не мог выбраць кагосьці іншага, больш разумнага і святога. Аднак на кожнага з нас, святароў і закраваных асобаў, Езус скіраваў свой міласэрны позірк, і яму неабходна даверыць сябе. Узгадаем пакліканне караля Давіда, якое сведчыць пра тое, што Божыя крытэрыі выбару адрозніваюцца ад чалавечых.
Ці гэта ўсе твои сыны. Той адказаў: застаўся яшчэ малодшы, і он пасвіць авечку. І сказаў Самуэль Есею: пашлі-ка, прывялі яго, бо не сядзьме за стол, пакуль не прыйдзе. Тады Есей паслаў па Давіда, і прывялі яго, і он быў руды, меў прыгожыя вочы, прывабны выгляд. І сказаў пану: устань, намасці яго, бо гэта ён. Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Езус называе сябе добрым пастырам. Наша краіна заўсёды мела шмат добрых і святых пакліканняў да святарства і кансекраванага жыцця. Многія з іх сталі сапраўднымі сведкамі веры і ў часы ганенняў адважна пацвердзілі гэта сваёй мучанічскай смерцю. І сёння, ў 21 стагоддзі, ёсць тыя, хто, нягледзячы на гарачы летні дзень і стомленасць, спяшаецца да патрабуючых і тым самым становіцца сучасным добрым пастырам. За ўсіх іх сёння дзякуем Богу. Няхай іх цярпенні, ахвяры, сведчанні і пралітая кроў стануць жыццядайным зернем новых шматлікіх святарскіх і манаскіх пакліканняў у нашай айчыне. Боже, выслухай нашай малітвы, пашлі нам святароў па волі Твайго сэрца. Давяраючы справу паклікання да святарства і кансекраванага жыцця Марыі, усіх вас ад усяго сэрца благословляю у імя Отца і Сына і Духа Святого. Аминь. Арцебископ Тадеуш Гусевич, митрополит Минского и Иерусалима. А теперь повстанем и вызовем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца всемогущего, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первоученика рами, Бога от Бога, светлого от светла, Бога сокровенного от Бога сокровенного, народженного, а не створенного, одиносудного от суд, разъятого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, взошел с неба и утвердился от Духа Святого, сделал Марии и стался человеком, укрываем так сам за нас, при Понтском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки с Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророком. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. В этот день полный хвалы и радости для всего Костела, по покорной и доверенной молитве вознесем до воскреслого Пана нашей просьбы. Молимся, святый Костел, как все его верники жили, як належит Божьим детям. Тебе просим. Молимся за все христианские супорности, как еднала их одна вера и любовь до воскреслого Пана. Тебе просим. Молимся за людей, які вражають сльози світу, как они скерували свои намагання на усталювання тривалого спокою. Тебе просим. Молимся за молодых людей, яких Христос кличе пойти за них, как они доверились своему Пану и избавцу. Тебе просим. Молимся за хворых и самотных людей, как они не губляли веру и не упадали в роскошь. Тебе просим.
ласках і дарах Духа Святого для Віктора Ісана у день народження. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за нашу парафію, просячи, щоб кожного з нас Бог одарив потрібними ласками, дарами Духа Святого і ласка, особливо ласки тривальної у вірі. А тих, хто вже одійшов в небо, нехай прийме до свого благодарства. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за усіх лікарів, за працівників охорони здоров'я. Просимо об дарах Духа Святого для их, потребных ласках на сегодняшний день, как могли тривало, верно исполнять свою послугу и отживать подтримку Бога и людей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, как подчас гэтых великодных дзён мы здолели зауважить в нашем житті присутність воскресного Пана. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Усемогутний вічний Боже, вислухай наші молитви, які ми возносимо до Тебе за все человечество, откупленное кровью Твоего Сына, как мы все могли радоваться хвале воскресения. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. 15. Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу офиару принял Бог, а Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офиару з рук Твоїх, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учеников мы завсёды дякували Тобі, складаючи эту пасхальную ахвяру. Нехай неспинне діяння ласки и откуплення стане для нас храницею вечной радости, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серця. Узносим мир до Пана. Подякуємо Пану, Богу нашому. Вона это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старого запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвяры. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры ангелов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспынно воскликающие. Святый, святый, святый,
Справді, Боже, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе все Твое сотворение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освящаешь, и неспинно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до захода, складав имени Твоему чистую опять. Тому едности з усім костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти мощью Духа Твоего в этой дары, який вы принесли Тебе на оферу, как стали сены телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здесь снять эту таємницю. Бо я на Твою ночь, коли был выдаден, взял хлеб, и, подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері узяв кілих і, подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо це есть кілих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Таємниця віри. Пане, вспоминаючи спавшую муку Твоего Сына, а так само Его чудовное воскресение в небовшествие, і чекаючи Його другого пристя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела і прийми Його як ахвяру, якою Ти пожадав бути милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, наипрежде святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом ей обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Франтишком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою неотступную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвера наша поєднання принесет всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво вызывать верой и любовью костел Твой, який пилигримует на земли, со слугой Твоим Папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром, с ущими бискупами, ущим духовенством и ущим народом Тобою откуплен. Будь милостивый да прочь Бог этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласково з'єднай з собою всіх рачених по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и у всех, кто у ласцы Твоей, а дошел за Твоего свету, милостиво прими в владарство Твое, где мы сподеемся быть, как разом с ними завсегда радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана наша, праз якого добрый свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом у Христе, Тобі Божу
Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Называемся детьми Божьими и изъявляемся, там восмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злого. Дай ласково супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнение счастливой надеи и прииси Збавца нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкав згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пан, нехай завсюди будет с вами. Передайте ближним знак супокоя. Вось ран Божий, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Його. Пане, я не вартий, как Ты войшов на мене, але скажи только слово, и будь я оздоровлен душа моя. Повстав з мертвих добрий пастир, який отдав життя за своїх овечек і помер, как нас збавить. Аллилуйя. 18. Thank you.
воно припав стерблено скала на твой стата, привези на вечную пашу твоих овечек, яких ты откупил коштовной кровью твоего Сына, яки живей и владарец на веки вечные. Дякую усім за вірування на внутрішній декор костьола, за клопот, за прибирання каплицю, за стірку костьольної діалізни і за все супольне добро, яке ви робите на користь нашої парафіяльної сім'ї. Сьогодні вечором модерація Найсвятейшого Сакрамента о 18:00, майорне божество і свята імша о 18. Майор божество о 17:30, свята імша о 18. У связи с пандемией коронавируса запрошуємо усіх до осторожности. Долучитися до молитвы в нашей каплице можно через YouTube-канал в неделю у 10 и 18, майорне божество 18:30. На протягом тижня, а прошу понеділка, свята імша у 19, майорне божество у 18:30. Кожную пятницу у 19:00 молимся за медиков. Запрошаємо надсилати ім'я і прозвище тих, кому зараз необхідна молитовна підтримка на парафіяльний номер Viber. У совісті з розпорядженням митрополита Тадеуша Кондрусевича періодична дата першої святої комунії у нашій парафії на 30 жнивня. В эту суботу нашу святыню прибирають парафіяні з вулиць Острашицької і вёски Валер'яна. Запрошаємо так само, заохочуємо до молитви о Божому натхненні для мастака нашого Валер'яна Янушкевича, який займається внутрішнім декором нашого костьола. Він просив в молитві, тому що працює над внутрішнім оздобленням, требує Божого натхнення, просив молитися за його. У нашій парафіяльній храмі заохочуємо набувати літературу, релігійні речі, ахвірування з продажу будуть призначені на будову нашої святині. Ахвірування на будову нашої святині можна здійснити через систему АРІ по номеру послуги 466 56 81, а так само в древі АРІ через інтернет-банкінг, доброчинність, громадські об'єднання, релігійне об'єднання, парафія Святого Францишка, ахвірування. На тиждень святкування, праці і обов'язків прийміть Боже благословення.